Самим фактом пересенсування класичного матеріалу сьогодні нікого не здивиш. Дивіться, доводиться майстерству, з яким гэта пересенсування зроблено. Апошній день перед калядами пройшов, зимовая ясная ночь наступила, показалися зорки. Так починається видатная оповість. Один з самых светлых і життєрадосных твораў Миколая Васильевича Гоголя «Ноч на каляды». І на прем'єру спектакля по гэтому твору сёння і завтра запрашае вас Національный академічний театр імя Янкі Купалы і мастацкі кіраўнік театра режисёр Миколай Пінігін. Нашій здымачнай групі пашчасціла патрапіць на рэпетыцыю спектакля, і з першай жа хвіліны стала зразумела, гэта будзе вельмі вясёлы і вельмі відовішны спектакль. Тут і інтрыгі нячыстай сілы, і моц сапраўднага кахання. Тут чорт крадзе з неба месяц, вакула знаёміцца з царыцай, ведзьма застаецца з носам, ганарлівая прыгажуня раптам выяўляе, што ў яе ёсць сэрца, а вось, дарэчы, і яна. Я со Светой Зеленковской играю Оксану. Ну, что Света Зеленковская Оксана, это зрозумела. Прохожуня на селе. Да. А Ані Хитрик, прохожуня, это смешно. Тому я тут, ну, прихожая, напевно, повинна быть. А я, якая я могу, такая я и буду. Глядачу потрібна одна, досить проста річ – добрий спектакль. А гэта проста річ складається з велізарної кількості компонентів. Випусти штосьці – усе може розбуритися. Але не на тую команду, як той казав, натрапілі. Сценографія Зіновія Марголіна, мастак по костюмах Александра Паліді, композитор Андрей Зубрыч, балетмайстер Миколай Реутов. Ну а узначальвае ўсё гэта, як вы ўжо зразумелі, сам Миколай Пінігін. За адным толькі яго старанным падыходам да кожнага нюанса назіраць адно задавальненне. Чуть-чуть вы близко подошли. Чуть-чуть можно сдвинуться назад? Да-да-да. Еще-еще-еще. Вот что-то вот, вот это идеально. Нягледзячы на тое, што вельмі хацелася даведацца, хто ж сядзіць у кашы ажно паўгадзіны. А ты думаў, хто? Добра я з вас пажартаваў! Усё гратэскава, музычна, метафарычна, ярка і сакавіта. І калі вы яшчэ сумніваецеся і шукаеце для сябе прычыну, па якой варта ўбачыць гэтую пастаноўку, мы гатовыя пералічыць адразу некалькі. Па-першае, напэўна, што гэта Гоголь. Другое, что это вельми, я спадзяюся, будет смешно. Это видовищно. Ну и это Пінігін. На гэтым усё. Я не ставіла сабе мэтай адкрыць вам штосьці новае. Проста вельмі хочацца, каб вы перасталі сумнявацца ў жыццёвай неабходнасці хадзіць у тэатр. Проста вазьміце тэатральнае выйсце за правіла, якое не патрабуе доказу.